Ён жыве, наш пан, паверце, хоць прайшоў праз браму смерці, збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллелуя. Збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллелуя. Откупіў Христос Адама і ўвесь род людскі таксама, адчыніў нам брамы неба, збаўца свету, аллелуя. Адчыніў нам брамы неба, збаўца свету, аллелуя. Праз тваё з мёртвых паўстанне дай грахоў нам дараванне, каб з табой жыць вечна. Аллелуя, аллелуя. Каб з табой жыць вечна, Пане. Аллелуя, аллелуя. Слёзы з твару выцірайце, праганяйце сэрца ў грэх, песні радасна спявайце, хай гучыць вясёлы смех. У воскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён зноўку з намі. Аллелуя, аллелуя, усклікайце, аллелуя. У воскрос Пан над панамі, Ён жыве, Ён зноўку з намі. Аллелуя, аллелуя, усклікайце, аллелуя. Што ж для Пана стражы зброя, камень перашкоды ўсе, не стрымае злая воля, цуд, што нам жыццё нясе. Знішчыць Бога, хто стараўся, нездарэмна намагаўся. Аллелуя, аллелуя, усклікайце, аллелуя. Знішчыць Бога, хто стараўся, надарэмна намагаўся. Аллелуя, аллелуя, усклікайце, аллелуя. Бог магутны, Бог натуры, што стварыў зямны абшар, выйшаў з гробу, струшчыў муры, бессмяротны валадар. Варта пакідала зброю, не валодае сабою. Аллелуя, аллелуя, усклікайце, аллелуя.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Віра в Воскресіння Христа опирається на особистої зустрічі з Ним. І сьогодні у Євангелії ми почуємо про зустрічу Єсуса і двох учнів, які йшли у Емаус. Їх серце палають, коли Він тлумачить їм Писання. Коли наше серце не запалає в зустрічі з Воскреслим, наше християнство буде для нас тільки нав'язаною системою обмежування. І коли потрібно нам відкривати своє серце на Слово Божие і йти за тим світом, яким з'являється Ісус Христос. За найсвятейшою хвярою я відправляю інтенції померлого Ромейка Станіслава у 4-ту годину після смерті, упрошаючи, як милосердний Бог прийняв би його до свого владарства у небі. А на початку цієї Євхаристії подякуємо Пану Богу за всі дари і ласки, а так само перепросимо за наші гріхи, як годно скласти її. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшили. я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Пана Бог. нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, нехай Твой народ завсёды тешится обновленной молодостью Духа, как радуючися тепер вертанню у хвалу Твоего усиновлення, з певною надією чекав для свого воскрешення, проспана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе в дарицю єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги Дел апостолов. У день Пятидесятницы встал Петр разом с 11
і прамовіў моцным голасам да іх: «Мужы юдэйскія, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарэту быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі безбожных, забілі яго. Але Бог воскрэсіў яго, вызваліўшы ад мукі смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаварыў пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабой, бо Ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачуваць у надзеі. Бо не пакінеш душу маей у адхлані, не дасі святому твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця. Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыарха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла яго знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень, будучы з прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага. Ён прадбачыў і казаў пра воскрэсенне Хрыста, што не засталася душа яго у адхланні, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэта Ісус, гэта Ісуса воскрэсіў Бог, чаму мы ўсе сведкі. Вось узнесёны правіцыю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцання Духа Святога, Ён праявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пане. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пане. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан, Пан частка спадщини моєї, кіріха майго, Ён льос мой тримає. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пане. Благословляю Пана, який дав мені розум, бо і ночу вучить мене моє серце. Пан завсюди перед моїми очима, бо Ён праворуч мене, я не похиснуся. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пане. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моею от хлада.
не даси святому Твоему бачить тление. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье, праворуч Тебе. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, коли вы называете отцом того, хто без предвзятости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводьте час вашего земного вандрования. Ведайте, что нетленным серебром ці золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам айцами, али каштовною кров'ю Христа, як беззаганного і чистого ягняті, Ён быў предвизначений яще до створення світу, але з'явився в апошние часы дзеля вас, што поверили праз Яго у Бога, які воскресив Його з мертвых і одарив хвалою, каб ви мели веру і надію на Бога. Гэта Слово Божие. Нам Писанні, няхай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. Вось двоє вучняў Єзуса ішлі ў вёску, званою Емаус, яка знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі, разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою? Яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася. І спытаў іх: што? Яны сказалі яму: тое, што сталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі, а мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых
да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і маруднае сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі, ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі. І ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойліва кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе, і дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. Яны сказалі адзін аднаму: «Чы ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне?» І ў гэтую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся в Єрузалем і знайшлі сабраных 11 тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос». І з'явіўся Сымону. Яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Мілаваныя, сёння пастырскі ліст біскупа Владзіміра гуляе на трэцюю велікодную нядзелю з нагоды 35-годдзя ў Гродзенскай дыяцэзіі. Мілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, сёлета прыпадае 35-я гадавіна заснавання нашай Гродзенскай дыяцэзіі. Яна была створана 13 красавіка 1991 года святым айцом Янам Павлам II у межах рэарганізацыі касцёльных структур на тэрыторыі былога Савецкага Саюза і ўвайшла ў склад Мінска-Магілёўскай мітраполіі каталіцкага касцёла на Беларусі. Першым біскупам новастворанай Гродзенскай дыяцэзіі святы айцец прызначыў ксяндза Александра Кашкевіча, святара Віленскай архідыяцэзы тагачаснага пробашча парафіі Святога Духа ў Вільні. Пакліканне Гродзенскай дыяцэзы да існавання не толькі мела велізарнае гістарычнае і сімвалічнае значэнне, але і было пачаткам працэсу сапраўды інтэнсіўнага адраджэння жыцця і місіі касцёла на нашых землях. Дзякуючы палітычным і грамадскім зменам, якія мелі месца ў пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя, касцёл атрымаў магчымасць весці сваю дзейнасць у больш спрыяльных умовах. Прысутнасць біскупа Александра ў Гродні, яго блізкасць у сэнсе фізычным і духоўным, яго сапраўдны айцоўскі клопат і дбанне о справах касцёла, спалучаныя з мудрасцю, разважлівасцю і багатым жыццёвым досведам, садзейнічалі таму, што працэс адраджэння рэлігійнага касцельнага жыцця на Гродзеншчыне вызначаўся незвычайным дынамізмам і паспяховасцю. За параўнальна кароткі час удалося вярнуць і адрамантаваць шмат касцёлаў і капліц, якія раней былі забраныя ў парафіяльных супольнасцяў, атэістычнымі ўладамі выкарыстоўваліся ў шведскіх мэтах ці проста былі асуджаны знішчэння праз доўгае невыкарыстанне. У многіх месцах, асабліва ў вялікіх і сярэдніх велічыны гарадах, пачалі паўставаць новыя парафіі, пачалося будаўніцтва новых касцёлаў, капліц, плябаній, парафіяльных дамоў. У Гродні была адкрыта вышэйшая духоўная семінарыя, якая пачала рыхтаваць да святарства ўсіх ахвотных, без якіхсьці лічбавых абмежаванняў. Былі арганізаваны катэхетычныя курсы для падрыхтоўкі кансакраваных асобаў шведскіх вернікаў да катэхізацыі дзяцей і моладзі. Касцёл распачаў актыўную катэхетычную евангелізацыйную дзейнасць. Узніклі шматлікія спецыяльныя душпастырствы па справах моладзі, паклікання сям'і, для розных прафесійных груп, для хворых, для залежных ад алкаголю, іх сем'яў, для вязняў. Аднавілася дзейнасць многіх манацкіх мужчынскіх жаночых супольнасцяў. Узніклі дыяцэзальныя дабрачынныя таварыства «Карытас», задача якіх несці матэрыяльную духоўную дапамогу людзям, якія знаходзяцца ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Гэта толькі некаторыя найбольш значныя дасягненні касцёла на Гродзеншчыне на працягу апошніх 35 гадоў. З глыбокай і шчырай пакорай мы прызнаём, што яны з'яўляюцца найперш вялікім Божым дарам для вернага народа на нашай зямлі. Верым, што Пан Бог у сваім неспасціжным провідзе кіруе лёсам як асобных людзей, так і цэлых народаў. Пан Бог здольны пісаць проста на пакручастых лініях чалавечай гісторыі, нават найвялікшае зло ператварыць у дабро. Таму хацеў бы, каб 35-годдзя нашай дыяцэзіі мы адзначалі ў духу падзякі Пану Богу за яго
бесконцую дабрыню, праслаўляючы яго за вялікія рэчы, якія ён здзейсніў на нашых вачах. У светле веры трэба прызнаць, што гэта вялікія змены ў жыцці касцёла на нашых землях былі здзейснены таксама праз кроў мучанікаў, як тых, хто падзвіг, пра тых, чый подзвіг занатаваны ў памяці нашчадкаў, так і ананімных, чые імёна ведае толькі Бог, пра слёзы тых, хто пакутваў за сваю веру і прыналежнасць да касцёла, праз малітвы і просьбы ўсіх, хто не паддаўся сумненню, не адкінуў веру і каштоўнасці, нават сярод пераследу веру з надзеі насуперак надзеі. У пэўным сэнсе мы з'яўляемся іх даўжнікамі, таму абавязаны ім удзячнай памяццю і глыбокай пашанай. Ахопім нашай удзячнасцю таксама ўсіх святароў дыяцэзальных і манаскіх, якія ў цяжкія дзесяцігоддзі пераследу верна і адважна прабывалі на пастах веры, спаўняючы душпаштарскае скрывантальнае служэнне, клапочучыся аб даручаным Божым народзе, абвяшчаючы Евангелія Хрыста і выхоўваючы новае пакаленне хрысціян у духу праўдзівых і нязменных каштоўнасцях. Падзякуем Пану Богу за святароў кансакраваных асобаў з іншых лакальных касцёлаў, якія ў 90-е гады прыбылі на Гродзеншчыну, каб у духу хрысціянскага братэрства і бескарыслівай дапамогі распачаць справу адраджэння рэлігійнага і касцёльнага жыцця на нашых землях. Слова глыбокай і шчырай удзячнасці належыць адрасаваць таксама свецкім вернікам, якія ў найцяжэйшыя часы, калі цудоўнае сведчанне веры і прыналежнасць да касцёла, яны здолелі не толькі захаваць і памножыць скарб веры, але і перадаць яго новым пакаленням. Дзякуем усім вернікам дыяцэзы, якія пасля перабудовы 90-х гадоў актыўна прычыніліся кожны па-свойму да адраджэння рэлігійнага жыцця і развіцця дзейнасці касцёла нашай гродзенскай зямлі. Нельга пераацаніць дапамогу з боку шматлікіх дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашага касцёла, з нашай краіны, за межы, якія з самага пачатку аказвалі нам шчодрую і бескарыслівую падтрымку. Дарагія браты і сёстры, святкаванне 35-годдзя ў гродзенскай дыяцэзе мы распачалі учора, 18 красавіка. У 12 гадзін урачыстай святой імшо, якая цэлебравалася ў кафедральнай базыліцы ў Гродні дыяцэзіяльным манаскім духавенствам, пры шматлікім удзеле кансакраваных асобаў свецкіх вернікаў. Здзейсненне эўхарыстычнай ахвяры Езуса Хрыста самы дасканалы спосаб падзякі Пану Богу за яго дабрадзейства і ласкі. Яшчэ адным выразам нашай удзячнасці Пану Богу будзе пераглядацца копія абраза Найсвяцейшай Панны Марыі Вастрабрамскай, Маці Міласэрнасці, якая распачалася ўчора і працягнецца да сёлетняй літургічнай урачыстасці, да урачыстасці Маці Божай Міласэрнасці 16 лістапада. У межах пераглядацца абраз Маці Божай Вастрабрамскай, галоўнай апякункі нашага мясцовага касцёла, наведае кожную парафію дыяцэзы, такім чынам стаўшы бачным знакам адзінства касцёла на Гродзеншчыне, яго дзіцячай любові да Марыі, а таксама яго гістарычнай укаранённасці ў багатай духоўнай спадчыне ранейшай віленскай архідыяцэзы. Вельмі прашу вас, дарагія вернікі нашай дыяцэзы, узяць актыўны ўдзел у перагранацыі абраза. Няхай наведванне выяваў Марыі нашых парафій стане нагодай да ўрплівай малітвы, падзякі асабістай і супольнай за наш касцёл на Гродзеншчыне, яго духавенства, кансакраваных асобаў і верны народ. Давайце пастараемся ўдзельнічаць у той імшы і іншых арганізаваных з гэтай нагоды набажэнствах, прыступіць да сакраменту пакаяння і паяднання, прыняць Пана Езуса ў нашыя сэрцы у святой камуніі. Даручы Маці Міласэрнасці з вострай брамы таксама і сённяшні дзень і будучыню касцёла на Гродзеншчыне. Няхай Марыя агорне плашчом сваёй мацярынскай апекі нашай сем'і і супольнасці, як і ўсіх людзей, якія пакутуюць духоўна і фізічна. Вера якіх пераносіць цяжкія выпрабаванні людзей, якія згубіліся і заблукалі на шляхах жыцця. Будзем маліцца асабліва за дзяцей і моладзь, надзею і будучыню нашага дыяцэзальнага касцёла, каб яны верна прабывалі з Хрыстом і ахоўвалі скарб веры, перададзены ім папярэднімі пакаленнямі. Прашу вас, дарагія вернікі нашай дыяцэзы, аб малітвы таксама за мяне, якому Христус Пан рашэннем святога айца Францішка даручыў клопат ад нашым касцёле на Гродзеншчыне. Аб я годна ідучы слядамі майго шаноўнага папярэдніка, біскупа Александра, мудра і разважліва вёў Божы народ да збаўлення, ва ўсім шукаючы выключна Божай хвалы і сапраўднага дабра нашай дыяцэзіяльнай супольнасці. На радаснае святкаванне 35-годдзя нашай гродзенскай дыяцэзы ў духу падзякі і праслаўлення Пана Бога, а таксама за актыўны, руплівы і шчодры
на духовные плены уділу перегранацца образа Маці Божией Вострабрамской усіх вас. Бога святлого святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Святкуючи перамогу Христа над смерцю і грахом, представим Богу наши просьбы і спадзяванні. Молимся за святы касцёл, каб мог свободно обвящать усім людям правду об воскресении Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся по кликаннях до святарства, за консакраванага життя місійної дійності, каб повеличилася колькость тих, хто обвящає Христа словом і життям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих, каб воскреслый Христос був для їх сутяшенням. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які рихтуються прийняти святую комунію першиню, каб вони завсёды були готові до зустрічі з Єсусом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых, особливо за Станислава Ромейко, 4-ю годовину після смерті, каб добрий Бог прийняв їх у своє владарство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх нас, собраних на святої мши, каб у світі, просякнутим ворожістю і подільним конфліктами, ми вміли будувати цивілізацію Божої любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, який даєш життя і перемагаєш смерть, почуй молитви свого народу, які ми з надією зносимо до Тебе. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Обудился Збавца Божа, хто за нас життя отдав. Ён покинув смерті ложа, воскрес, як обіцяв. Заспіваєм пісню хвали, Пане наш з мертвих повстали. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Владарить над злой ночей, сила смерти нищить смерть, бо Збавитель пекла топча, одмыкае небо твердь. Заспеваем песню хвалы, Пане наш з мертвых повстали. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, а Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми, просим, дари святкуючого костьола, якому Ти подарував великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм.
Угору серце, Узносім іх да Пана, падзякуем Пану Богу нашаму. годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста вяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстус быў ахвяраваны, як наша Пасха, Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления. Дякуючи, что вчини нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по всім світі. Удосконали його в любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, і опаснули в надії на воскрешення і про усіх, хто Твої ласці дійшов з гэтага світу, і дозволив їм бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе з милостю над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності за Святейшей Богородицей Панной Марією, со святими апостолами і всіми святими, які спредвеку подобалися Тебе, как з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, ними з'являемся, тому осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаємо винуватим нашим, і не уводь нас у спокусу, але збав нас від злого». Просим Тебя, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкаво супокой дні наші,
Да памажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едность, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоною. Пане, я не варты, а ты уваешь, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Зрадуйтесь уже сумные, почувши словы гэтыя. З мертвых повстал Збавитель наш, смерть переможена для вас. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Марии три до гробу и шли, але Христа там не знайшли. З мертвых Христос уже повстав, як своим учням проказав. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Силой своей могутный Бог моц злого духа перемог. Сёння Христос нам увоскрес, людям збавление Он принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шляхом покут Христос пройшов, каб нам дать новое життё. И Он не покинул нас одних, з нами Отец, Сын, Дух Святый. Аллилуйя. Воскрес Пан, воскрес Пан, воскрес, и Он правдиво. Аллилуйя, аллилуйя.
заспеваем Пану, ускликнем Богу скале нашего збавлення. Станем с подякою перед обличам Ягоным, у песнях ускликнем Ягому. Воскрес Пан, воскрес Пан, воскрес и Он правдиво. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одновив сакраментами вечного життя і приведи до года хвалебного воскрешення праз Христа Пана нашого. Амен. Парафіяльні об'яви. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у чацвер успамін святога Юрыя, мучаніка у нашай парафіі адпуст святай імшы ў 9, 12 і ў 18 гадзін. У пятніцу успамін святога Войцеха, біскупа і мучаніка. У суботу свята святога Марка, евангеліста. Запрашаем колы жывога ружанца правесці малітву ружанцовую перад імшой у дзень сваіх заступнікаў. Наступная нядзеля, нядзеля добрага пастара, пачатак тыдня малітву аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. У панядзелак о гадзіне 19 адбудзецца першая рэпетыцыя перад бежмаваннем. Удзел у рэпетыцыі для ўсіх бежмаванцаў абавязковы. Сёння, пасля святой імшы, адбудзецца катэхеза для дарослых перад сакраментам бежмавання. У чацвер святая гадзіна ад 23 гадзіны да поўначы. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў гародніках о 14 гадзіне. 3 мая адбудзецца пешая пілігрымка з Ашмян у Баруны, у якую запрашаюцца маці, жанчыны і дзяўчаты. Пілігрымка вырушыць ад нашага касцёла ў 7:30, у Барунах маёвае набажэнства ў 14:30 і святая імша о гадзіне 15. Кусташ сардэчна ўсіх запрашае. У парафіяльным кіоску можна набыць чарговы нумар газеты «Слова жыцця». Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Трацяк Дмітрый і Азерская Дар'я, Ашмяны, вуліца Гальшанская, Жданович Караліна, Ашмяны, вуліца Чырвонаармейская і Чумаченко Вадзім, Астравец. Гардзевіч Вадзім і Лыскойт Наталля, Ашмяны, вуліца Захадная. Лукашевич Александра і Лукашевич Антон, Ашмяны, вуліца Школьная. Казакевич Максим, Астравец і Місель Віолета, Новошишкі, вуліца Лухавая. Яхімович Вероніка і Ягела Андрей, Ашмяны, вуліца Часлава Янковскага. Дашчынскі Юрый і Войшніс Вікторія, Ашмяны, вуліца Савецкая. Шаблавінскі Евгений і Пяцькоўская Ганна, Ашмяны, вуліца Крынічная. Той, хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастырам. Дзякуем вам за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашы парафіяне. Юрый Баркоўскі, 57 гадоў, Дзяніс Цяляк, 38 гадоў, Віктор Болзан, 73 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае, нехай ім свеціць, нехай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Даверым новы распачаты тыдзень і всю нашу парафію, Маці Божай, Тваёй абароне даемся, Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, не ад усялякай злой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благасловленая, о Пане наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Пан з вами. З Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите с упокоя Христа. Дякуємо Пану Богу.
Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодна словом.